Тыя, хто не ведае падзякі, не спасціглі новага запавету. Гэта людзі, якія не ведаюць волі Божай. Сярод мноства Божых воляў глыбока закарбуем у сэрцах Яго волю жыць у падзяцы. Я шчыра спадзяюся, што мы з вамі будзем жыць дастойна, не дзеля часовага свету, а дзеля вечнага Царства Нябеснага. Паглядзім у Рымлянаў, раздзел 1, верш 20. Напісана, што тыя, хто не ведае Бога, гэта людзі, якія не дзякуюць. Бо небачная ў ім вечная сіла ягоная і боскасць, ад стварення свету праз сузіранне тварэнняў бачнае, Так, што яны не маюць выбачэння. Але якщо яны, спазнаўшы Бога, не праславілі Яго як Бога, не таму, што яны не ведаюць Бога, яны не праславілі Яго. Напісана, але якщо яны, спазнаўшы Бога, не праславілі Яго як Бога. І што сказана далей? І не падзякавалі, а змарнаваліся ў развагах розуму свайго, і запамрочылася неразумнае іхняе сэрца. Называючы сябе мудрымі, здурнелі, і славу нятленнага Бога змянілі на падабенства вобраза прахлага чалавека і птушак, і чатыруногаў і гадаў. Дык і аддаў іх Бог у пахацінствах сэрцаў іхніх нячыстасці, так, што яны апаганьвалі самі свае целы. Яны падмянілі ісціну Божую на ману і пакланяліся і служылі стварэнню замест Творцы, які дабраславённы навекі. Амінь. Вось што кажа Біблія. Не ўмеючы дзякаваць, яны кажуць: «Я добра вучу пра Пасху, я добра ведаю новы запавет, і я захоўваю запаведзі, але гэта ведаць толькі абалонку». Усе запаведзі выяўляюць ахвяру айца і маці. Хіба не так? На Пасху мы павінны дзякаваць за любоў Бога, які ахвяраваў сабой. На Пасху На свята праснакаў мы павінны ўспомніць сорам крыжа, які Бог вытрымаў, і падзякаваць за тое, як Ён жыў для нас. Усе святы і запаведзі немагчыма выконваць без падзякі. Паколькі святы і новы запавет былі ўстаноўлены праз ахвяру за нас, тыя, хто ведае новы запавет, святы і праўду, павінны спачатку навучыцца дзякаваць. Таму з сённяшняга дня давайце спяваць «Дзякуй, дзякуй». Перш чым казаць «Няхай Бог дабраславіць вас», скажам «Дзякуй». Чаму мы павінны дзякаваць? Дзякуем, што мы Божая сям'я і што знайшлі нашых згубленых членаў. Ці не так? Мы павінны стаць сям'ёй Сіёна, якая заўсёды дзякуе. Напісана, што тыя, хто не дзякуе, здурнелі. А тыя, хто не дзякуе, гэта тыя, хто ведае Бога, але не праславілі Яго. Таму, як бы ні быў разумны чалавек, ён павінен мець цёплае сэрца. Я перакананы, што толькі калі вы і я заўсёды будзем мець удзячнасць у сэрцах, Евангелие Новага Запавету будзе завершана хутчэй.